На зямлі ўсіх святлей. Адчуваю, як ты з кожным крокам бліжэй і бліжэй. На далонях маіх белы снег, быццам хоча закрыць ад сябе. Шчандлега, што ты пішаш? Дарагі мой сабрат ксёндз Казімір, вось не ведаю, што пажадаць салезіянскай сям'і ў Беларусі на вот на сённяшняе свята. Можа, маеце якусь добрую думку? Конечно, чтобы вас любили и шанавалі. Дзякуй за добрую думку. Пожелать им глубокой веры в новорожденного Иисуса Христа и чтобы делились этой верой с другими. Пачакайце, пачакайце, а пажадайце ім таксама духоўнай адновы, спагады і міласэрнасці. Так шмат смутных людзей у нашых парафіях і араторыях. Напішыце і пажадайце ім радасці, сапраўднай Божай радасці. А давайце яшчэ дапішам, каб нованароджаны Хрыстус нарадзіўся таксама ў іхных сэрцах і адарыў іх патрэбнымі Божымі ласкамі. Са святам! Жыцця. Збаўца свету, Божы Сын. Святы вечар добрым людзям! Ад імя ўсёй салезіянскай сям'і з Мінску, ад братоў салезіянцаў. А сясцёр салезіянак. А салезіянаў супрацоўнікаў. Віншуем! І хацелася б усім вам выказаць наступнае пажаданне. Бог захацеў бачыць нас як дзяцей. І таму мы, як дзеці нашага нябеснага Айца, маем да яго быць падобнымі. А каб у нас гэта атрымалася, жадаем вам у гэтым годзе добра выспацца і набрацца сіл. Радавацца маленькім рэчам. Рабіце першымі крок насустрач другому. Усміхайцеся, клапаціцеся аб сваім здароўі. Будзьце добрыя, кахаць. Рабіце ўсё з любоўю. Узрастайце духоўна праз Слова Божае. Знайдзіце больш часу для сям'і. Займайцеся любімымі справамі. Праводзьце час са сваімі роднымі. І Нова радасць стала, што яшчэ не бывала. Над Віфлеем зорка ясна свету засіяла. Над Віфлеем зорка ясна свету засіяла. Пахвалёны Езус Хрыстус! Дарагая наша салезіянская сям'я, Нашы паважаныя духоўныя бацькі, айцы салезіяне, любыя нашаму сэрцу сёстры салезіянкі, найлепшыя і нястомныя ў працы супрацоўнікі. Дарагая моладзь і дзеці. Вось адыходзіць у мінулае яшчэ адзін год. Зусім хутка на небе зноў зазяе святло Бэтлеемскай зоркі. А анёл Пана абвесціць радасную вялікую навіну. Нарадзіўся ў горадзе Давіда Збаўца, якім ёсць Хрыстус Пан. І мы разам з вялікім нябесным войскам будзем праслаўляць Бога спевам «Хвала на вышынях Богу». Таму вельмі узрушаныя і радасныя гэтай навіной хочам шчыра павіншаваць усіх вас, любую нашу салезіянскую сям'ю, з Божым нараджэннем, Раством Хрыстовым. І найперш дзякуем Богу праз Езуса Хрыста за ўсіх вас. Просім Найвышэйшага праз любоў да маленькага немаўляці Езуса, каб яшчэ больш ва ўсіх нас узрастала харызма Яна Боска ў працы з моладдзю і для моладзі. Будзьце радаснымі, рабіце дабро. І дазвольце вараб'ям цвіркаць. Зычым усім вам праз апеку Езуса Хрыста моцнага здароўя, дароў Духа Святога ў працы, апекі Найсвяцейшай Маці Марыі для вашых сем'яў. Будзьце нястомнымі, духам пламянейце ў руплівасці. Шукайце таго, што ў вышынях. Радуйцеся заўсёды ў Пану. Яшчэ раз скажем, радуйцеся, Пан блізка. Гэта ноч на зямлі усіх святлей. Адчуваю, як ты з кожным крокам бліжэй і бліжэй. На далонях маіх белы снег, быццам хоча закрыць ад цябе мой смутак і грэх.